Традыцыю даваць імёны герою вялікай айчыны і выдатных дзеячаў Украіны установам адукацыі. Першая ў Мінску сярэдняя школа нумар 21 носіць імя Мікалая Гастэлы яшчэ з 1961-га. Усяго ж у сталіцы больш за сотню школ, гімназій, каледжаў, якія з гонарам носяць імёны не толькі герояў вайны, а і вучоных, мастакоў, музыкантаў. Памяць праз пакаленні ў рэпартажы Карыны Курэвіч. Добрый день! Сегодня экскурсию по музею страница Козыревской истории начну я. Меня зовут Симонов Максим. Наша начальная школа номер 29, которая носит имя братьев Сенько, Владимира и Константина, имеет большую историю, длиной более 100 лет. Как жили люди в то время, чем занимались, об этом мы с вами сейчас и узнаем. Одна з найстарэйшых устаноў адукацыі Мінска, пачатковая школа нумар 29, размешчана на месцы былога пасёлка Козырава. Захоўвае памяць аб гэтым невялікім населеным пункце и его жыхарах. Вы видите прялку, ткацкий челнок и веретено, привезенные с различных уголков Беларуси. Женщины шили и вышивали. Гісторыю пра подзвіг юных падпольшчыкаў братоў Сянько, якія ў верасні 41-га стварылі адну з першых падпольных груп на тэрыторыі сталіцы, беражліва захоўвае мясцовы музей. Жыццё ў акупацыі і побыт пасёлка Козырава на ўскраіне Мінска. Школьнікі не проста ведаюць, самі паказваюць і расказваюць. Усе артефакты і фатаграфіі тут збіралі дзеці, іх настаўнікі і бацькі. Владимир и Константин Сянько – сувязныя атрада мясцовыя, які узначальваў Станіслаў Абшасаў. На рахунку братоў захопленыя аўтамашыны, спушчаныя пад адхон эшалоны, дыверсіі на таварнай станцыі, сабраныя разведданыя. Імя братоў Сянько школе прысвоена ў 2018-м. Голас беларускай душы, музыканты